Вас вітає служба інфармацыі і тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синіцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Амаль экватар жніва. Агульны намалот разам з рапсам больш як 400 тысяч тонн. Памочнікі аграрыяў на зернесушыльных комплексах працуюць студатрады. Навальніцы, ліўні і спякота. Сіноптыкі папярэджваюць аб небяспецы. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Агракамбінат «Холміч» Рэчыцкага района зноў б'е рэспубліканскія рэкорды. Тут вызначыўся не толькі першы двухтысячнік в обласці Дмітрый Велякаборец, але і першы ў краіне двухтысячнік сярод маладзёжных экіпажаў Антон Дзяржаноўскі. Увогуле, аграрыі з Рэчыцкага района упэўнена трымаюць лідарства. Зараз тут працуюць ужо 3 экіпажы двухтысячнікі. Усяго на сёння ў вобласці убрана 45% збожжавых і рапсу. Сярод раёнаў па тэмпах уборачнай лідзіруе Брагінскі. Тут асвоена амаль 60% плошчаў. У Хойніцкім звыш 50% і ў Добрушскім каля 45%. Першым па ўраджайнасці застаецца Жыткавіцкі, дзе кожны гектар дае каля 48 цэнтнераў збожжа. Абласны намалот збожжавых і рапса амаль 440 тысяч тонн. Пры гэтым уборка рапсу практычна завяршылася. Апрацавана каля 95% плошчаў. Сабрана амаль 130 тысяч тонн. У жніве актыўна ўдзельнічае моладзь. На зернесушыльных комплексах рэгіёна ў складзе студэнцкіх атрадаў працуюць 250 маладых людзей ва ўзросце ад 14 гадоў. Уражаннямі байцоў атрада з Добрушскага района пацікавіліся нашы корэспандэнты. Для 16-гадовага Алексея вясковая праца – справа звыклая. Працоўную дзейнасць хлопец пачаў у 14 гадоў у школе. Сёлета вырашыў паспрабаваць нешта новае. Напісаў заяву на ўдзел у сельскагаспадарчым атрадзе «Колас» і ўжо тыдзень працуе на зернесушыльным комплексе «Залесье». Убираемся в хозяйстве. Работа у нас не пыльная, коллектив очень добрый. Зарплату хорошо платят. В целом помогают. Если попросить, всегда помогают. Убираемся. У студэнцкім атрадзе задзейнічаны 21 баец. Для маладых людзей усталяваны гібкі графік. Працоўны дзень падзелены на 2 змены па 4 гадзіны. Гэта дазваляе моладзі зарабляць і пры гэтым адпачываць на канікулах. Мы убираем зерно, помогаем там подметать, грябать, накрывать зерно, если вдруг дождь. Мы устроились вместе с сестрой, чтобы не сидеть дома, чтобы получить свои первые карманные деньги. Устроиться было не совсем сложно, просто пришли, надо было пройти медкомиссию и все. Здесь очень комфортные ребята, мне нравится эта работа, здесь не так уж и сложно. Акрамя дапамогі ва ўборачнай, моладзь Добрушчыны актыўна працуе і на прадпрыемствах. Сервисный атрад «Папернік» займаецца наведзеннем парадку на тэрыторыі фабрыкі, даглядае клумбы. Вообще с товарищем договорились, что когда нас брали в конторе этой, чтобы мы пошли вместе. Там уже определили в цех РМС, там работаем, весело все. У Добрушскім раёне зараз працуе больш за 100 маладых людзей. Летам плануецца працаўладкаваць больш як 240 чалавек. Да карыснай дзейнасці актыўна далучаюцца школьнікі з 14 гадоў. Они сами приходят, часть тех, которых, конечно, отправляют мамы, чтобы они прочувствовали, что это такое. А есть те, которые бегут сами и звонят, и приходят, и даже где-то начинают писать в социальных сетях и просить, чтобы им помогли трудоустроиться. В плате, да, всегда все хорошо, их это радует, даже если это где-то и не такие большие деньги, то они все равно довольны тем, что они эти деньги получили сами, что они их сами заработали и пойдут потратить на то, что они хотели, планировали. Праца ў студэнцкім атрадзе – новы маладзёжны тренд. Гэта выдатная магчымасць зарабіць свае першыя грошы і з карысцю правесці час разам з аднагодкамі. Уладзіслава Галабокіна, Уладзіслаў Казлоў, Ольга Канавалова, тэлерадыёкампанія «Гомель». Стаўка на хуткасць, кармавую базу і высокую дабаўленую вартасць. Формула, якая працуе. Актуальнае інтэрв'ю з кіраўніком фермерскай гаспадаркі Михаілам Шрубам. Сёння на Беларусь-4 Гомель. Чаму прадаваць сыравіну больш невыгадна і як стварыць ланцужок ад поля да прылаўка? Над чым будуецца надзейнае партнёрства з дзяржавай і якую рэальную падтрымку атрымліваюць фермерскія гаспадаркі? Што стаіць за амбіцыйнымі праектам? Фермай на 3000 галоў з уласнай племянной вытворчасцю. І галоўнае, чаму фермерства гэта не проста бізнес, а апора для вёскі і людзей, якія ў ёй жывуць. Глядзіце адразу пасля выпуску навінаў.
На кантролі ход уборачнай кампаніі. У камітэце дзяржкантролю Гомельскай вобласці заўтра пройдзе прамая лінія з насельніцтва. З 9 до 13 гадзін і з 14 до 17:30 грамадзяне могуць паведаміць аб фактах безгаспадарчасці, парушэннях працоўнай дысцыпліны, прастоек сельгастэхнікі і іншых недахопах. Камітэт дзяржкантролю таксама цікавіць меркаванне саміх работнікаў сельскагаспадарчых арганізацый аб наяўнасці праблем у гэтай сферы і магчымых шляхах іх вырашэння. Інфармацыя будзе вывучана спецыялістамі. Пры неабходнасці камітэт дзяржкантролю прыме адпаведныя меры рэагавання. Яна ўмее знаходзіць індывідуальны падыход да кожнага. Дырэктар Цярухскага сацыяльнага пансіяната «Лясны» Юлія Рашэтнік удостоена звання «Чалавек года» Гомельскай вобласці. Установа, якой яна кіруе з моманту адкрыцця, другі год пацвярджае статус лепшай у рэгіёне. Пра тое, як стварыць атмасферу, дзе кожны адчувае сябе патрэбным і акружаным клопатам, сюжэт Алесі Федарцовай. У сям'і Юліі Рашэтнік дапамога людзям заўсёды была прыярытэтам. Маці гераіні амаль паўстагоддзя аддала працы ў брэсцкім пансіянаце. Юлія з дзяцінства расла ў атмасферы дабрыні і клопату. З 2010-го яна даглядае ўжо за сваімі падапечнымі, ведае прыхільнасці кожнага, а па кроках пазнае чалавека яшчэ здалёк. Менавіта такая глыбокая сувязь напаўняе яе працу натхненнем. Я получаю позитив, наверное, от наших проживающих, когда я вижу их прогресс, когда я вижу их творческие успехи, когда я вижу их благодарные глаза. В первую очередь это такой хороший максимальный допинг. И, конечно же, мой коллектив, который меня поддерживает во всем, везде. У кожнага з жыхароў ляснога дома свой лёс, і ўсе яны патрабуюць пастаяннага догляду за стану здароўя. Але Цярухскі пансіянат – гэта не толькі пра базавыя патрэбы. Акрамя харчавання і меддапамогі пастаяльцам даступная фізіятэрапія, паслугі цырульніка, экскурсіі і канцэрты. Усё, каб людзі адчувалі сябе тут максімальна утульна. Мне просто повезло, что я живу в Цярухском пансионате. Здесь очень внимательный, заботливый персонал, очень энергично у нас директор Юлия Анатольевна. У нас все есть, в принципе, медуход, и питание, и развлечения, спорт. Ад вышыўкі стужкамі да працы ў агародзе. Работы падапечных упрыгожваюць усю тэрыторыю пансіяната. Творчасць і працатэрапія – важныя часткі рэабілітацыі. Многія тут нанава вучацца хадзіць і камунікаваць. Калі такая сістэмная праца дае плён, гэта лепшая ўзнагарода для дырэктара. Это очень приятно, когда наша работа приносит плоды. У нас было за все мое время работы несколько человек, когда мы восстанавливали дееспособность. Эти люди создавали семьи, устраивались на работу, ну и, соответственно, приносили пользу обществу. Высокае званне «Чалавек года» – гэта нагода для гонару усяго калектыву. Абсалютная большасць супрацоўнікаў працуюць у пансіянаце больш за 10 гадоў. Такая адданасць справе – пацвярджэнне камфортнага мікраклімату и мудрого кіраўніцтва. Преображение территории, создание уюта, внедрение новых программ реабилитации – за этим всем стоит огромный труд человека с большим сердцем. И иметь возможность работать под руководством Юлии Анатольевны – это гордость и большой опыт для всего нашего коллектива. Она не только умная и мудрая женщина, но она как руководитель, она всегда ответственно подходит к работникам, она расскажет, подскажет. Если что-то не так, поправит. Мы всегда благодарны, мы с ней работаем 15 лет в коллективе. У калектыва мноства планаў на будучыню, аднак галоўная мара кіраўніка – пабудаваць на тэрыторыі уласны невялікі амфітэатр. Жадаючых спяваць і граць на інструментах шмат, пуставаць сцэна дакладна не будзе. Яна падорыць жыхарам радасць і дапаможа захаваць галоўнае – здароўе і душэўную цеплыню. Алеся Федарцова, Валерий Гапанько, радыёкампанія «Гомель». Заслужана і ганарова. У Гомельскім чыгуначным парку сёння з'явіўся другі па ліку імянны лакаматыў. Цеплавоз у гонар заслужанага работніка Александра Удодова ўжо устаў на рэйкі і зусім хутка выйдзе на чыгуначныя магістралі краіны. Ірына Драбышэўская валодае падрабязнасцямі. Дастойнай тэхніцы дастойнае імя. Заслужаны работнік Александр Удодаў на чыгунцы будаваў свой жыццёвы шлях. Прадоўжыць яго і пасля смерці. Новенькі імянны цеплавоз гатовы выйсці на жалезнай магістралі краіны.
Традыцыя прысваення імёнаў чыгуначным лакаматывам у Беларусі існуе з пачатку 70-х гадоў 20-го стагоддзя. Сёння па краіне курсіруе каля 50 электравозаў, грузавых і манёвровых цеплавозаў, электрацягнякоў, якія носяць імёны беларускіх герояў. У гомельскім чыгуначным парку гэта ўжо другі выпадак. Першы лакаматыў названы ў гонар машыністкі Алены Чухнюк. За мужнасць і гераізм у ваенныя гады, а таксама за вялікі ўклад у аднаўленне і развіццё гаспадаркі краіны. Імя гераіні атрымаў дызельны цягнік. Заслугі ж Александра Удодова зафіксавалі ўжо сучаснікі. Он возглавил гомельское отделение в 1992 году и возглавлял его 20 лет. Это самое одно из сложных времен. Оно и для государства было после развала Советского Союза. И плюс еще того, что период такой был, что люди уходили. А он своими организаторскими способностями, своей вот этой жизненной активностью, наверное, так правильно сказать, смог коллектив сохранить, приумножить. Помимо того, еще и развивал гомельское отделение и технически, и кадрово. Сын успамінае, бацька нават па выхадных рэдка бываў дома, а ў сутках героя чыгуначніка было ажно 26 гадзін. Вось тлумачыць феномен гостям и прессе. Какой-то день, не знаю, может быть зима, что-то такое, не хотелось в школу вставать. Отец вот уже там поднялся, идем мы вместе в школу. Он говорит, ну, а ты знаешь вообще-то, что уже железнодорожников там 26 часов в сутках? Я говорю, да как это, не может быть, такого не бывает. Он говорит, ну бывает, железнодорожники на час раньше встают и на час позже ложатся. Вот, поэтому, как я уже говорю, что точно так же он воспитывал и нас, и детей. И для него зачастую не было такого понятия, как выходной. У него было правило, каждую субботу он приходил на работу. И глядя на него, точно так же и мы все как перенимали его эти качества. Получается, что путь отца продолжился, да, то есть локомотив с почетным именованием Александр Удодов. То есть он еще будет долгое время приносить пользу людям. Когда я увидел Александра Петровича первый раз, я почувствовал колоссальную силу человека. И человек, который всегда все делал для своей семьи. И это был профессионал с большой буквы. И сейчас вот этот вот локомотив ТЭП-70, да, я уверен, будет гордо носить имя Александра Петровича. Безаварийной работы, зеленого света и всего самого наилучшего. Чалавек-лакаматыў, так Александра Удодова называлі калегі і сябры. Зараз жа лакаматыў з яго імем працягне справу жыцця. Гэта будзе не толькі памяць, але і прыклад. Мы чтим того, чье имя теперь навсегда вписано в историю стальных путей. Ірына Драбушевская, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Літургія з патрыархам. Больш за 300 унікальных кадраў склалі экспазіцыю выставы, якая ўрачыста адкрылася сёння ў Гомелі. Работы створаны за 15 гадоў на богаслужэннях і іншых мерапрыемствах з удзелам патрыарха Кірыла. 11 раздзелаў паслядоўна раскрываюць сэнс боскай літургіі, ад сустрэчы і чыну аблачэння да прычасця і пропаведзі. Дар'я Дрожжа з падрабязнасцямі. Выстава пад назвай «Літургія з патрыярхам» разгарнулася ў будынку Гомельскай абласной філармоніі. Сярод гасцей урачыстага адкрыцця Светлана Панцялеева. Жанчына кажа, вера ў Бога – важная частка яе жыцця. І ўбачыць гэтыя кадры значыць яшчэ раз перажыць нешта вельмі асабістае і глыбокае. Я радует то, что приходит молодежь сюда, потому что наше православие несет только добро. Тепло, свет, заботу, внимание, то, чего иногда не хватает нам. Потому что рядом живем на одной площадке, а соседа не знает. Вот и хочу, и не только я, наверное, и Господь Бог этого хочет, чтобы мы жили в доброте, в вере, помогали друг другу. А тут столько вот всего хорошего, тут здесь столько много божественного. Вот вы чувствуете, что Святой Дух спустился, и вот нам легче дышать. Служэнне свяцейшага патрыярха Кірыла доўжыцца 15 гадоў. За гэты час ён правёў сотні набажэнстваў, кожная з якіх значная старонка ў жыцці праваслаўнай царквы. Боская літургія, якой прысвечана выстава, гэта не проста абрад, а сэрца праваслаўнай веры. Шлях чалавека да Бога праз малітву і пакаянне. Жывая сувязь з Хрыстом. Да Гомеля выставу прымалі Брэст, Пінск і Мінск. І вось цяпер магчымасць убачыць больш за 300 унікальных фотаздымкаў з'явілася і ў жыхароў нашага рэгіёна. Кожны з 11 раздзелаў раскрывае новы этап літургіі, запрашаючы гледача ў падарожжа ад першых крокаў набажэнства да яго завяршэння. Мы сегодня с вами являемся живыми свидетелями служения святейшего патриарха Московской Руси Кирилла, который уже 15 лет
возглавляет нашу русскую православную церковь. И за эти годы его служения очень много сделано в церкви. Каждый год отражает свою веху, свои события. И вот здесь, на этой фотовыставке, мы можем увидеть труды святейшего патриарха Кирилла и его соработников, нашего духовенства, наших мирян. Все тем, чем живет сегодня церковь. Я надеюсь, что многие сюда придут и посмотрят, и многие для себя откроют что-то новое в жизни нашей русской православной церкви. Урачыстае адкрыццё сабрала шматлікую аўдыторыю. Прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый, студэнтаў, вернікаў розных пакаленняў, якіх аб'ядноўвае інтарэс да духоўнай спадчыны. Православная церковь объединяет миллионы людей. Людей, которые веруют в Бога, которые веруют в человеческую судьбу, о том, что Господь дает им силы. Прихожане, православные, люди, которые еще хотят прийти и верить в Бога. Полагаю, что они придут поклоняться вот этим снимкам, на мой взгляд, святым снимкам, которые несут в себе все светлое, чистое, которые дают свет на будущее. Выстава будзе працаваць до 15 жніўня. Наведаць яе можа кожны. Падчас экскурсіі даступна дапамога аўдыягіда па спецыяльным QR-кодзе. Дар'я Дрожжа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Перед походом у лес специалисты рекомендуют доведаться про актуальную информацию на официальном сайте Минлясгаса. Интерактивная карта постоянно актуализуется, оперативно обновляются данные об ситуациях у лясах и уведение мер обмежевального характеру. Так само информацию можно удокладнить у мясцовых райвыканкамах и лесогосподарчих установах. Ад навальнічных ліўняў да экстрэмальнай спякоты надвор'е на гэтым тыдні будзе не самае камфортнае. У бліжэйшыя дні магчымы навальніцы і ліўні. Узмацненне ветру парывамі да 15-20 метраў за секунду. Слупкі тэрмометраў пакажуць у дзень плюс 18, плюс 25, уначы плюс 11, плюс 16. З чацвярга ападкі спыняцца, паветра прагрэецца да плюс 29. Бліжэй да выхадных рэгіён накрые хваля трапічнага зною. У пятніцу чакаецца да плюс 33, а ў суботу спякота досягне апагею. Месцамі па вобласці слупкі тэрмометраў узляцяць да экстрэмальных плюс 36. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. В Гомеле ребенок пострадал в ДТП. Как установлено, 39-летняя женщина-водитель на улице 1 Луначарского не справилась с управлением, выехала в кювет, где автомобиль опрокинулся. В результате ДТП 11-летний пассажир получил травмы, с которыми был госпитализирован. За минувшую неделю в органы внутренних дел Гомельской области поступило свыше 250 сообщений граждан о действиях мошенников. Возбуждено 39 уголовных дел по фактам преступлений, совершенных с использованием информационно-коммуникационных технологий. В результате преступных действий мошенников граждане лишились свыше 78 тысяч белорусских рублей. Помните, сотрудники государственных органов не осуществляют звонки посредством мессенджеров, не требуют перевода денежных средств, не настаивают на анонимности. Берегите себя и свои денежные средства. В дежурную часть МЧС поступило сообщение о горящей бане по улице Смедовича в городе Рогачеве. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Перед использованием электроприборов изучите инструкцию по их эксплуатации. Не перегружайте электросеть и используйте только исправные электроприборы. В случае пожара звоните по телефону 112. Еще один инцидент, куда выезжали спасатели, произошел на улице Минской в городе Жлобине. Горел гараж. В результате пожара повреждено имущество в строении. Основная версия причины возгорания – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Гомель выбыл из борьбы за Кубок Беларуси. Подопечные Андрея Горовцова уступили дома футболистам Витебска. Счет открыли гости на 44-й минуте. Гол в раздевалку отправил Червяков. Мартинкевич в самом начале второй половины игры восстановил равенство на табло. Выявить победителя в основное время не удалось. Во втором экстра-тайме финальную точку поставил Ануфриев. Витебск идет дальше.
В составе «Энергии» пополнения команду усилил диагональный Матвей Коршиков, воспитанник Центра Олимпийского резерва города Жлобин. В прошлом сезоне в чемпионате Республики Беларусь по волейболу среди мужских команд первой лиги игрок выступал за «Энергию-2». В его активе золото Олимпийских дней молодежи, а также победа на первенстве страны среди команд юношей 2009 года рождения. Спортсмены Гомельской области завоевали 13 медалей на чемпионате Европы по гребле на байдарках и каноэ среди юниоров и молодежи. 5 золотых, 5 серебряных и 3 бронзовые. Соревнования завершились в Венгрии. Всего в активе сборной страны 24 награды. В Баку стартовал чемпионат мира по борьбе Ю-17. В состав сборной Беларуси вошли 5 представителей Гомельской области. Это Тимофей Семененко, Михаил Чепок, Виталий Гордей, Камила Руденкова и Анастасия Никляева. Мировой форум продлится по 2 августа.